Дайте грошечека кучерявая, ой, де ж те поросла, такого росила. Здесь у нас зал с рушниками. Рушники имели и декоративное, и бытовое предназначение. Но вообще можно увидеть, что лен после его обработки был серого цвета. Рушники, как мы видим, получались белые. И вот было у хозяек несколько способов выбелить льняное полотно. Вот один из них. Его использовали зимой. Брали такой бочонок, который назывался жлукта. В этот бочонок улаживалось невыбеленное полотно, льняные нитки. Также сюда ложилась тряпочка с просеянной березовой золой. Заливали это все горячей водой, оставляли на ночь. Утром женщины спускали воду и шли эти полотна полоскать на реку. Зимой в проруби, но обязательно нужно было именно на реке прополоскать, потому что считалось, что женщина лентяйка, если она будет стирать дома. Процесс был такой трудоемкий, за раз не отбелить, но вот несколько раз вот так улаживали, и полотно из серого становилось вот таким белоснежным. Также был известен еще один способ. Его использовали весной, расстилали полотна на луга, и под воздействием солнца, росы, они тоже выгорали и становились белыми. Ведь не зря говорят, что лен взял свежесть у росы, чистоту у солнца, цвет у голубого неба, а теплоту у женских рук. В этой витрине рушники, которые называются утиральниками. Снизу к самому рушничку пришивалась небольшая тряпочка, меньше по размерам, чем сам рушник. Об эту тряпку вытирали руки, лицо. По мере загрязнения отпаривали, стирали и пришивали обратно. Не нужно было стирать весь рушник, потому что мы видим, делались они очень длинные. Стирать вручную было тяжело. Одну маленькую тряпочку постирали, пришили, и все остается красивым и чистым. Вот в этих двух витринах обрядовые рушники. Такими рушниками украшались иконы в домах, придорожные кресты, стелились молодым под ноги. И также каждая невеста раньше должна была приготовить не менее 30 рушников приданного, чтобы одарить всю родню жениха, и судили о самой девушке, какая она аккуратная, трудолюбивая, вот именно по узору, который она вышла на своем рушнике. И также рушник является символом гостеприимства белорусского народа, потому что встречают гостей с хлебом, с солью, также на льняном рушнике. А просто вот так вот. Отпускать. Ага. И на палец. Так по кругу и на палец. Тяжело, правда? Ну, так само скажу, научитись. А ще ж одною тянеш, а другою потягуєш волокно, щоб дві руки треба, щоб зайняти були. Дякую, Віка, я не цікава. На здоров'я. Дівчиною
Займалася. Шумять верби, конець греблі, що я посадила. Нема того козаченька, що я полюбила. Нема того козаченька, що я полюбила. Нема його, та й не буде, поїхав в Одесу. А мені сказав, рости, рости над другою весною. Росла дівчинонька, рости перестала. Ждала козаченька, та й плакати стала. Ждала козаченька, та й плакати стала. Полюбила мати, заставила свою дочку весь вік горювати. Благослови, Боже милый, зиму замыкати, зиму замыкати, весну закликати. Дай, Божечко, на статочок рот, на житейко рот, а людям на здоров'ячко. Як собралися столінські дівчата, да вийшли за село, да здородили березку, да стали коло водить, да песни спевать, да весну гукать. Гей, весна, гей, красна, що ти нам принесла? А народилися дівчата у самые лепшие своє убори. Поглядіться, як розцвіло усе кругом. От тих цвіточків, от тих лісточків, що на їх картушках та на їхніх кофтах. Сорочка червоними та зеленими нитками, фартушек у сорочку, да сподничка у пустячки, а кабатик и фартушек з крамної тканини. А гэта дівчинка одела одежу своєї бабулі. Поглядите, яка сорочечка вишита до фартушек і сподничка з пустячками. Ну, і зараз побачте, хто до нас прийшов. Это мещанки з Давидгородка. Ідуть, як тие цариці. Так ходили доки у Давидгородку, бо на головах носили такі одвітні, як головочка.
хороших дівчат, у таких хороших строях, та ще як почує їх дзвонкі голоса. Цікаво, як же виглядали наші сусіди з Бярозовського району. Пропоную поглядіти. Добрый день, уважаемые земли! В нашей уваге дефиле селянского народного костюма «Вёсок» Бярозовского района. Костюм використовувався в штоденним і святочним житку. Селянський костюм адлюстровує місцеві традиції, потреби і статус, світоpoгляд майстров, які його виробляли. Звичайно, менавіта селянський костюм мають на увазі, коли вядуть гаворку про нацыянальны костюм беларусаў увогуле. Сорочка з'являється одним з основних компонентів комплекту і могла бути отдельным одеждой. Святочная, с тонкого кожаного полотна, галуниры рукав оздоблены на ткани. Фартух вытканный из выделенного льну, оздобленный натыканиями на смыкании червоного и черного кольору. Головний убор накрика. Наступний комплект жіночого одежды з плоские нити. Спадница основа спадницы складається з двох кольорів – фарбованого синього і білого льну. Важною часткою традиційного селянського жіночого костюма з'являється тканий довгий пояс. Сорочка повсякденная, з тонкого кожаного полотна, перетканная традиційним червоним орнаментом. Ниже пастейшая вышивка в вигляді п'ятокружий, у техніці крижа різних кольорів. Галунір з перерезками на концах, які зав'язуються в просторецький костюм. Рукав з манжетами, оздоблені натиканням з червоного кольору. Варіант головного убору на свято – хустка шалівовка, зав'язана на котлет. Комплект повсякденного жіночого одежда «Вёски Руси». Сорочка выткана из небеленого льну, сшитая с струн полок. Гаунеры рукав сильно оздоблены перетканными полосами червоного кольору. Спадница поперечка, вытканная, накрашенная у синий колер и льняной основе суконными нитками розового кольору. Фартух так само на кожный день, вытканный из небеленого льну, сшитый с двух полок, по поясу оздобленный сборкой, на голове шапир с тонкой листинкой. Комплект жіночого одежда «Вёски Головинские». Сорочка оздоблена червоним геометричним узором. У вытканной у матузочки червоное оздобление добавлены черные квадратики, виконані в техніці вишивки протягом. Рукав кашулі багато упригожений. Спадниця поперечка выткана, накрашена у чорний колір і льняной основі суконними нитками розного кольору. На голові хустка рыбсумка, характерная только для этой мясцовости. Наступный комплект одежды представляет вёску Спорова. Сорочка льняная, оздоблена вышивкой в выгляде п'ятокружий, у техніці крижа чорно-червоним кольором. Спадниця поперечка, основний колір червоний, переткана рознокольоровими полосами.
Пасля замовка пустилася на чапець. Наступний комплект святочного одіння – це блузка Соколова. Спадниця так само коляречка, блузка на сестринній основі, суконний розокольорований фартух, витканий з вивільненої обоїв, запресований склад. Середня частка фартуха зроблена на ткані червоного кольору. Сорочка зроблена червоним геометричним узором. Багато приложений рука сорочки підкреслює, що пронати тільки на свято. Головний убор – чапець з узкою шаліновкою. На закінчення хочеться додати, що національний костюм має надзвичай високий культурний коштовність і з'являється одним з етнічних атрибутів білоруського народу. Поважанные сябры, на сцене костюм Кобринского района. У скарбонцы народной творчасці Беларусі самой яркой з'явой, якая увабрала в сябе усю шматграннасць нацыянальных традыцый, быў і застаецца народны касцём. У народзе лічаць, што нават Беларусь утварылася ад белага колеру адзення мясцовых жыхароў. Камплект жаночага адзення складаецца з сарочкі, спадніцы, фартуха і галаўнога ўбору. Усе часткі адзення маюць багаты вытанчаны дэкор. Найважнейшая частка адзення – сарочка, якую насілі ў любым узросце, у будні і ў святочныя дні. Сарочка з доўгімі рукавамі, якія ўпрыгожваліся рознымі відамі ўзораў, з папярычным размяшчэннем арнаментальных палос чырвонага колеру. Яшчэ адна важнейшая частка касцюма – спадніца. Доўгі андарат, пашыты шерсцяной саматканкі, у падоўжаныя палоскі, па таліі збіраўся ў дробныя здоркі. Неабходная частка касцюма – фартух. Ён таксама упрыгожваўся арнаментам з геаметрычнымі матывамі. Фартухі мацаваліся на таліі з дапамогай завязак. Асаблівай выразнасцю вылучаецца святочны касцюм замужняй жанчыны, абавязковай часткай якога быў плат, галаўны ўбор у выглядзе доўгага і шырокага кавалка палатна. Плат прыгожа драпіраваўся вакол галавы, аздаблялі платы даволі сціпла. Хараство плата праявлялася павітым станам. Будзённым абуткам жанчын служылі лапці, святочным чорныя хромавыя чаравічкі. Для мужчынскіх сарочак ужывалі палатно ніжэйшага гатунку. Часцей за ўсё сустракаюцца сарочкі, кавнер адкладны ці высокі. Такі кавнер мог мець разрэз па цэнтру ці збоку. Рукав не шырокі, прамы. Ніз рукава збіраўся ў зборкі і прышываўся да манжэты. Штаны шыліся з палатна, вытканага ў 4 рамізы. Мужчыны у будні насілі лапці з завоямі, у святы чобаты. Другі касцюм таксама складаецца з сарочкі, спадніцы, фартуха і галаўнога ўбору. Сарочка пашыта з прамымі ўстаўкамі, мае невялікі кавнер, пад якім нашыта шырокая манішка, багата ўпрыгожаная кветкава-раслінным арнаментам, вышытым крыжыкам чырвонымі і чорнымі ніткамі. Рукавы таксама і манжэты упрыгожаны ткацтвам. Спадніца пашыта з 4 падоўжных полак, цалкам арнаментавана папярычнымі бела-шэрымі узорыстымі палоскамі.
Дэкор фартуха складаецца з такіх самых матываў арнаменту, што і на сарочцы. Таксама захаваліся абрадавыя жаночыя касцюмы. Ні адно вяселле не абыходзілася без свахі. Прыгожая сарочка мае невялікі адкладны каўнер, які зашпільваецца з левага боку. Пад каўнерам нашыта шырокая манішка, багата ўпрыгожаная вышытымі разнакаляровымі кветкамі. Рукава сарочкі і фартух таксама аздоблены вышыўкай. Спадніца з саціну чырвонага колеру, на якую нашывалі разнакаляровыя стужкі. На галаве вянок з кветак. Гарсет часцей за ўсё чорнага колеру, суконны, прыталены, з адкладным каўнерам, без рукавоў, багата аздоблены вышыўкай з расліннымі матывамі. Існаваў яшчэ адзін варыянт жаночага касцюма, які ўжываўся толькі падчас вяселля. Усе часткі гэтага строю багата упрыгожаны аплікацыяй з разнакаляровых стужак. На рукавах, манішцы сарочкі, на фартуху нашываліся вочы. Ланцужкі закруглены кропам чырвонага колеру. Касцюм свацці шылі з вачыма, бо яна кіруе вяселлем і ўсё павінна бачыць. Адной з адметнасцяў быў галаўны ўбор. Ён складаўся з каробачкі, губянога каркаса ў выглядзе невялікага авальнага абручыка, плата, доўгай паласы белай баваўнянай тканіны, брыжаў, абручыка пашытага з разнакаляровых стужак, кокашы, двух пучкоў разнакаляровых пер'яў, што замацоўваліся па вуглах брыжа. На нагах чорныя чаравічкі на абцасе, высокія калядкі, якія шнураваліся спераду. У наш час традыцыйны беларускі касцюм не спыніў свайго жыцця. На сённяшні дзень у Дзівінскім доме рамёства вядзецца праца па аднаўленні традыцыйнага адзення. Першымі крокамі ў гэтым напрамку з'яўляецца выраб лялек у традыцыйным адзенні, дзе захаваныя фрагменты вышыўкі, ткацтва і крой адзення. Мы прадстаўляем вашай увазе сукенку, якая захоўвае элементы старажытнага касцюма. У стварэнні традыцыйнага адзення мы карыстаемся рэкамендацыямі і парадамі, атрыманымі ў фальклорных экспедыцыях ад носьбітаў традыцыйнай культуры. Сёння мы з вами убачылі традыцыйныя і абрадавыя касцюмы Дзівеншчыны. Мы жадаем вам усяго добрага. Любіце, шануйце і ведайце сваю гісторыю, свае традыцыі. Прадэманстраваць прыгажосць і непаўторнасць тэкстылю да нас прыехалі з Ганцавіцкага раёна. Сустракайце! Чи по горах, чи по зачинецу, чи по молодах, девицу. Наш горох не молочаний зачинецу, юкоп'є стоїть, зачинеця, юкоп'є стоїть, а дівочка. Юкоще сесть, ми ж горох помолочимо зачинецю, розтресом, зачинецю, розтресом.
наробив. Що то в небі, що то в небі зазвеніло, що то в небі. Сам Бог едет к нам на веселье, сам Бог едет. А за ним Божая Мать, а за ним Сядьмо, Боже, да подумаймо, сядьмо, Боже, да подумаймо, да погадаймо, да подумаймо, що тим дітям за долю удачі, що тим дітям. Матка просить усілякої, матка просить і хлібовою, і грошовою, і хлібовою. Jeszcze k tomu i odzieżnою, jeszcze k tomu. Приїхала мать до свого дітей. Дай привезла голку, та їм моточок шовку. Повшила да вишивала, як у мене. Костюм жаночий летний, святочний і приметний. Початку стагоддзя 20-го, адцення шароватого. Апраналі у вялікім Падлессі ляхавіцкі строй у працэсе. Кашуля, пошитая з толком з ільняного полотна. Яно было згрэбным і грубым. Кашуля без каўняра, покроена з частак тканіны, і доўгай насілась яна, аздоблена вузкімі паскамі, чырвонымі тыкалась краскамі. Спадніца плісе захапляе, з уладдзем вясёлкі шляхоў. Гарызантальна скампанаваныя, з барвовым жапонам ізноў. А фалды на ёй — гэта складачкі, гарызантальна прасаваныя па парадачку. Фартух запінаны спераду, спадніцы паверх беленькі, з двух полак з чырвонымі паскамі, іх ціц намалёваны краскамі, а на галаве падлічка, чырвоная, быццам сунічка, высокая, круглая, годная, з прыгожымі кветкамі роднымі.
запрашаем да паказу прадстаўнікоў Пружанскага раёна. Спадница Андарак выраблена жыхаркамі з вёскі Спадница Андарак выраблена жыхаркамі з вёскі Смаляніца, Волошиной Верой Федоровной 1930 года нараджэння, Варыцкай Александрой Макаровной 1910 года нараджэння, Кокса Ганной Савельевной 1904 года нараджэння, Вашкевич Марии Степановной 1845 года нараджэння, з вёскі Асятніца. Спадніцы папярычкі, святочныя, палатно сукно, сшыты ў 4 полкі, адрозненне ў пярэдняй полцы, дзе ўстаўка без зборак. У кожнай жанчыны ў спадніцы быў свой каляровы цвет. Кашуля жаночая святочная, тонкі кужель, сшыта з 2 полак з устаўкай пад левым рукавом. Устаўка называлась «Ластаўка», рукаў реглан. Кокса Катериной Алексеевной 1912 года нараджэння, Варыцкай Александрой Макаровной 1910 года нараджэння, Курмысой Ганной Павловной. Вышыты кашулі крыжыкам і шчотнай гладдю чырвона-чорнага колера. Світка адноўленая, жаночая, выраблена жыхаркай вёскі Смаляніца Харитонович Евдокией Навумовной 1898 года нараджэння. Пашыта з грубага згрэбнага льняного матэрыялу, па таліі адразная, ніжняя частка сабрана ў складку, без каўнера, упрыгожана чырвонымі лентамі. Фартух тонкі, адбелены кужаль, святочны, сшыты з жыхаркай вёскі Вялікі Зосін, гадуйка Яніной Івановной 1940 года нараджэння. Палатно фартуха паркаль, сартавы ў палоску, святочны, сшыты жыхаркай вёскі Смаляніца Прыступа Марыі Степановной 1930 года нараджэння. Фартухі сшыты па ўзорам вышыўкі 20-30 гадоў 20 стагоддзя. Аснову традыцыйнага камплекта мужчынскага гарнітура беларусаў складалі кашуля і штаны, якія дапаўняліся іншымі элементамі. Самы распаўсюджаны камплект складаецца з кашулі, штаноў і пояса. Кашуля кароткая, выраблена жыхаркай вёскі Вялікія Яковічы, Ліцвінчук Нінай Іосифовнай 1930 года нараджэння. Выраблена з белага паркалю прамысловай вытворчасці, аздоблена вышыўкай крыжыкам. Пояс адноўлены, выраблены ў пачатку 20 стагоддзя. Вопратка для дзяўчынак і хлопчыкаў практычна не адрознівалася ад вопраткі сталых людзей, за выключэннем некаторых дэталяў. Напрыклад, дзяўчынка, надзеўшы ўпершыню фартух, лічылася маладзіцай, а маладзіца, змяніўшы вясельнай наміткай дзявоцкі вянок, жанчынай. Сарочкі дзявочыя, выраблены ў вёскі Смаляніца Волошиной Ганной Лукінішнай 1908 года нараджэння. Святочнае і льняное палатно, выбелены кужаль, сшыта з 2 полак па плячах, устаўкі аздоблены вышыўкай у чырвона-чорным колеры. Наступная сарочка выраблена з льняного грубага палатна, святочная, без варатніка. Сшыта з 2 полак з устаўкай пад левым рукавом. Пад рукавамі устаўлены кліны ў выглядзе квадрата. Устаўка называлась «Ластаўка». Гарлавіны сабраны ў дробную зборку, вышыўка ў чырвона-чорным колеры. Фартухі пашыты з белага паркалю і з прамысловай тканіны, аздоблены вышыўкай, прышыты карункі. Дзявочае адзенне выраблена жыхаркай вёскі Вялікія Яковічы Ліцвінчук Нінай Іосифовнай 1930 года нараджэння. Спадніцы пашыты ў 4 полкі, святочныя, шерсцяныя. Кашулі сшыты з 4 састаўных частак, пярэдняй, задняй і 2 рукавоў белага паркалю прамысловай вытворчасці. Аздоблены вышытым крыжыкам арнаментам з рознакаляровых баваўняных нітак. Фартухі сшыты з прамысловай баваўнянай тканіны, якія апраналі на кожны дзень, складаюцца з адной часткі, аздоблены фальбонкай і вышытым гладдзю арнаментам расліннага матыву. Прыгожыя, вышываныя касцюмы апраналі на вялікія святы і ў царкву.
А продолжить наш модный показ костюмы из Лузнецкого района. Павольнаю павай, душой голубицы, здаўна так называли жанчыну. Жаночыя руки у хаце і клопаце з ранняй пары прывыкалі да працы. Ткалі і пралі, вязалі і шылі, сеялі, жалі і цеста мясілі. Ад цяжкай працы згіналася спіна, але выходзіла на свята яна у дзівосным строі сялянскага адзення. Надеи. Чырвоным і чорным вышываныя фартух і кашуля. Папры полі, як на ўзараным полі, узорныя ромбы ляглі паласою, сімвалы сонца і знакі зямлі. Маці жыцця і птушкі кахання, на узорах травы, коні, птушкі выводзілі тонка майстрыхі Лунінецкага района. Вышыўка людзей засцерагала, нечысці хваробы адганяла. Па адзежы адразу відаць было, адкуль родам узрост, рамяство і сувязь з народам. Усіх даражэй галаўны убор. Каснік — упрыгожванне дзяўчыны, хустка, намітка — убор для сталай ці маладухі. Калі дзяўчына была з непакрытай галавою, значыць, не заручана з лёсам. Пасля вяселля косы прыбіраліся, без хусткі нідзе не з'яўляліся. Шыю упрыгожвалі каралі, пацяркі — завушніцы. Хай з пары той пралятаюць гады, лепш за лунінецкі строй не знойдзеш нідзе, ды і не трэба. Не
Не выбирай Ясю, которая гладка, сам гляди, у людей пытай, чи метена хатка. Не уважай Ясеньку, каб была росла, сам гляди, у людей пытай, чи умеет ткать кросно. Не гляди Ясю, чи у парстенках шия, сам гляди, у людей пытай, чи кашулю в шее. Не уважай Ясю, чи пекне у танцу ходить, сам гляди, у людей пытай, чи усенько зробить. Сустракайце наших гостей з Кам'янецькага района. Наши продкі з даўніх часоў займаліся земляробствам і развядзеннем хатняй жывёлы. Асноўнай сыравіны для адзення са старажытнасці і амаль да нашага часу былі валокны ільну, каноплі, скура і воўна жывёл. На сваіх палосах зямлі сяляне гадавалі лён, каноплі, апрацоўвалі іх, рвалі, вымочвалі, мялі, трапалі, ачышчалі ад кастрыцы, часалі, пралі, ткалі. Увесь працэс апрацоўкі сыравіны ад пачатковых стадый да вырабу гатовых прадметаў адзення праходзіў у хатніх умовах. У хатніх умовах фарбавалі ніткі і тканіну, а таксама апрацоўвалі воўну і скуру, з якіх шылі верхняе адзенне, галаўныя ўборы, некаторыя віды скуранога абутку. Жаночае і мужчынскае адзенне шылі самі сялянкі, вялікія майстрыхі ў гэтай справе. Я прапаную вам паглядзець, як зімовым святочным вечарам збіраліся сялянкі калядаваць. Святочныя кашулі сяляне вельмі прыгожа вышывалі. На камянеччыне пераважала арнаментыка двухколерная, чорны і чырвоны, на грудзях, рукавах, каўняры. У гэтым выпадку мы бачым вясельную шлюбную сарочку маладой. Аб гэтым сведчыць своеасаблівы арнамент птушак, якія сустракаюцца паміж сабой. Паверх сарочкі апраналі чорны каптанік. Па таліі спадніца збіралася ў зборку, прышываўся пояс. Панізе таліі зборкі сфіксаваліся, гэтым дасягалася шчыльнае абляганне. Ад бёдраў уніз складкі разыходзіліся, раскрываючы ўвесь аб'ём. Паясное адзенне, пашытае з добраякаснага матэрыялу мясцовымі ці замежнымі спецыялістамі, называлі андаракамі. Андарак – суконная спадніца ў рознакаляровую клетку, якая насілася як зімой, так і летам. Андарак спераду закрываў прыгожа вышыты крыжыкам і аздоблены карункамі фартух. Святочнаму абутку надавалася асаблівае месца. Так званыя румынкі былі скураныя, падбітыя драўлянымі цвічкамі ў два рады. Абцасікі падбіты жалезнымі падколкамі, іх вельмі шанавалі, абывалі толькі на вялікае свята. Да царквы ішлі босымі, а перад уваходам абуваліся. Абутак, які вы бачыце на дзяўчыне, арыгінальны, належыць да канца 19 стагоддзя. А цяпер мы бачым касцюм замужняй жанчыны. Перш-наперш жанчыны былі заўсёды з пакрытай галавой. На галаве мы бачым хустку, так званую шалянырку. Сарочка упрыгожана вышыўкай кветкавага арнаменту, рукава сарочкі і круглы каўнерык аздоблены карункамі. Спадніца – андарак. Спераду фартух, вышыты крыжыкам кветкавага арнаменту, аздоблены карункамі. Абутак арыгінальны, скураны, 19 стагоддзя румынкі. Мужчынскае адзенне ў сваім агульным комплексе і ў дэталях меней разнастайны, чым жаночы. Мужчынскі касцюм складаўся з палатнянай даматканай кашулі, упрыгожанай спераду і на рукавах вышыўкай. Порткі пашыты з даматканага палатна альбо сукна ў залежнасці ад пары года. Гэты камплект дапаўняецца саламяным капелюшом, так званы брыль, і хромавымі ботамі. Кашулі мужчыны падпярэзвалі прыгожым самаробным поясам. Дзеткі хадзілі ў доўгіх саматканых сарочках. Вышыўка была сціплай, пераважна расліннага арнаменту. У некаторых выпадках сарочку падвязвалі паясочкам. На галаве былі хусткі альбо дзве коскі, заплеценыя ў 3 пасмы. Часцей усяго дзеці хадзілі босымі ці ў пастоліках. З вялікай радасцю прапануем вам паглядзець касцюмы Брэсцкага района.
території Брестського району існувало 3 основних строї – Малорицький, Кобринський і Домачевський. Мы вам представляем Домачевский строй. Это костюм відрізняється формою, стиплостю і кольором. Особливо яркою і красочною була жіноча одежа. Вона складалася з сорочки, спідниці або рибака, хвартуха, горсата, хустки ті чапця. Кольори на спідниці напоминають радугу. Чередование полос разных колеров у народе называли радужкой. На спідниці линии продольные, и она мает длину ниже кулина. Сзаду собрана у складки. Колеры червоний, синий, зеленый, жовтий, фіолетовий. Основа кольору спідниці фартуха чорний. Хвартух має продольне або горизонтальне розположення полос. Обшиты по низу коронками, у основному білого кольору. На талії зобрано в складочку і зав'язується ззаду. А бувало, що й обшивало по всьому краю фартуха. Домачевский строй жіночої одежі представлений костюмом конца 19 століття. Дзявочий костюм представлений у реконструкції майстрами Брестського районного дома ремесел. Ткани андарак і фартух. А так само вас вітають представники фольклорного гурта «Живая вода», які опрануті у домачевський строй одіння. Адзенне наших продкаў Жабінкаўскага района. Сустракайце. Я до берізки та й прихилюся. Костюм жнівний. Ой, поле, поле гніє, ой, поле, поле гніє. Костюм штоденный. Ой, вийду я на той ганок, ой, вийду я на той ганок, чи не їде мой коханок. Ой, вийду я на той ганок, чи не їде мой кохан. А він їде, а я бачу, а він їде, а я бачу, він сміється, а я плачу. А він їде, а я бачу, він сміється, а я плачу. Представляем вам костюмы з Івацевицького района. Сорочка упригожувалася орнаментами, які комплектувалися в полоси. Вираз горловини збирався у рівномірну дробну величиню поміж шиї. Ондарака так само ткали з льну. Унизу ондара
був перетканий красними горизонтальними полосами. Широкий фартух шивався з двох полок, які злучалися декоративним швом. Упригожувався фартух, як і остатні частки одіння, горизонтальними полосами, а на голову жоночини надівали чепець і зав'язували хустку. Наступные удельники продемонструют малорыцкий строй. Між лугів широких і лісів зелених, посеред поліської вільної землі, ти стоїш привольно, рідний наш Хотіслав, а вокруг цвітуть вільні полі. Ти багатий хлібом, молоком і м'ясом, добре родять бульба, хліб і бураки, а іще багатий рідний наш Хотіслав, чистими домами, добрими людьми. Щоби жити вічно, дорогий Хотіслав, багатіли люди, щасливо живи, щоб були щотижня у селі весілля, а в домах, щоб дочки і сини росли. Перед вами костюми малорицького строю, зроблені руками наших предків. Женський строй виглядає бодай як самий пригожий, багатий на орнамент. Ці тим костюмам більш як стоїть. Основу його складає льон. Костюм складається з сорочки, сподниці літника, фартуха і головного убора, який називається плат або намітка. Сподниця літня називалася літник, посименник, а зимою носили ще грубі андараки з вовни. Називалися вони бурка. Бачите, як хорошо оздоблені костюми орнаментом, особливо червоно-чорним, який символізує життя, добробит. Геометричний орнамент означає символ життя, сонця, людей, животних, пташок. Подивіться, чого тут тільки нема. Цвіточки, розочки, віточки, вазочки, птушки, звірки. Вишивальщиці і ткачихи району вложили в цей костюм все своє мастерство і талант. В цих костюмах молоді ходили на весілля, також люди ходили на великі свята і до церкви. Костюми міцно шанували, складали в куфри, льон вибілювали і вишивали на ньому. Довгими зимовими вечорами жінки ткали, вишивали руками таке хороство, яке дійшло до наших днів. І ми стараємося зберігати цю спадщину, бережно відноситися до її. Ми гоноримося нашим костюмом, його унікальністю, неповторимостю і хороством. Мужський костюм складається з сорочки і нагавиць. Сорочка вишивалася тільки на маніжках і комірах. Нагавиці шилися із полотна. Дитяча одежда нічим не відрізнялася від дорослих, тільки що у розмірах. Унікальністю нашого регіону є те, що місцеві ткачихи вміють виробляти цей строй. Сустракайте костюмы Пинского района. Комплект жаночого святочного одіння вёска пасянічий Пінського района. Сорочка льняная, белого колеру. На передней полці оформлена пазушный разрез. Каунер завязывает
носком. Спадница с 3 полок белой льняной тканины. Фартушок с 1 полочки на узкий пояском с 2 зашивками по краям. Наступний комплект жаночого одіння. Сорочечка з 3 полок полотна з суцельно кройним рукавом. На передній пункті стану оформлений так само пазушний розріз, який зашпілюється на гузики. Спадниця з 4 полок широї льняної тканини. Фартух з 1 полки, низ оздоблений корумками. Наступний комплект вёска-пасянічий майстер Поліковська Діна. Сорочка льняная широго кольору. З 2 полок. Верхній низ рукавов упригожений полосками червоного, широго і білого кольору. Спадница жаночая, святочная. Основа льняные нитки широго кольору. Двухнитковое ткацтво. Фартух святочный. Головний убор хустинка. Наступний комплект жаночого одіння обновлений Петрович Зінаїдою в 2001 году. Сорочка фабричного материалу, низ рукава собраны в зборочку. Спадница андарак жаночая. Основа льняные нитки черного кольору. Фартух с 1 полки. Хустинка на голове беленькая. Наступный комплект сорочка льняная, так само белого кольору, двухнитовое ткацтво. Сорочка с 5 полок, полотна с прямым рукавом. Пазушный разрез снизу оформленный складкой. Фартух жаночий, льняные нитки белого кольору. С 2 полок, головный убор хустинка. Наступный комплект жаночо-святочного одіння сорочка льняная, белого кольору, шерстяные нитки. Спадница льняная белого кольору, так само шерстяных ниток, двухнитковое ткацтво. Фартух святочный. С 1 полочки, ширина полки 55 сантиметров. Головный убор так само хустинка. Наступный комплект. Пригожая сорочка материалу латекс. 2 полок, пристосованными широкими манжетами вниз. Основа льняные ниточки белого кольора. Спадница с 4 полок льняной тканины. Фартух с 1 полки фабричного материала. Головной убор так само хустинка. Пінщина – неповторний край песен, легенд і поданнів. І костюм – жемчужина народного мистецтва, основу якого складають вишита сорочка, спадниця, корсет і фартух. Тканими або вишитими узорами з червоно-чорної пражі упригожувалися звичайно рукави, плечі і каунір. Спадница была волняная, льняная, отроскивалась разностайностью колеров, а узоры – клетка и полоска. Белый льняный фартух колоритом и орнаментом гармоновал с упригоженнем кашули. Унизе был оздобленный корутками. Корсет, часто святочного костюма, выраблялась из таких тканин, как самит, парча. Она могла быть черного, блакитного, малинового колеру, богато упригоженная нашивками. Пояс был тканым, плетеным, обувязанным, частей с богатым зелено-белым червоным колером. Особливое значение надавали на пінщині так само головным убором. Головный убор допомагав відрізнити замужнюю женщину от незамужней. Девчата носили для ночки узкие повязки-рушники, а замужние женщины покрывали голову намитками. В выгляде повязки-рушника дополнялся костюм кораля. Предметы святочного и повседневного гардероба выробляли вручную. Червоный колер у костюма переважал для наших продков мел аховную
свою уластивость. Яркім здабыткам матэрыяльнай культуры іванаўскага рэгіёна з'яўляецца аўтэнтычнае адзенне. Строй народнага адзення – гэта сапраўдныя творы дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, бо народ наш заўсёды і ва ўсім мастак. Дэкор касцюма палешукоў маталян, а палян суладны з бясчотнай мелодыяй народнай песні, мяккай пластыкай нацыянальнага танца, строгай велічасцю драўлянога дойлідства. Собі взяв, що найхоріше
Ми яшчэ раз вітаємо усіх са святам, жадаем поспехаў і натхнення, радасці і дабрабыту. І запрашаем усіх разом з нами патанчыць на этнадыскатэцы «Час вяртання».